Усіх вітаю ў гэтую адносна цёплую летнюю пару. Хочацца сказаць усім гледачам, цаніце кожны дзень. У гэтым выпуску я хачу абмеркаваць сцэнары, якія зменяць для Беларусі ўсё. І каб выпуск быў гранічна ўзважаны, я папрасіў прыйсці ў студыю доктара паліталогіі Паўла Усава. Вітаю вас. Вітаю. На сувязі з Украінай беларускі добраахвотнік, каліновец Уладзіслаў Салавей. Вітаю. У эфіры «Карані праблемаў» мы пачынаем. Яшчэ нядаўна гэта выглядала б сенсацыйна. Беларуска-расейскую мяжу паступова перакрываюць. Працэсу ўласцівая спецыфічная прырода. Справа ў тым, што Крэмль ужо анансаваў маштабную мабілізацыю. І перакрытая мяжа патрэбная, каб патэнцыйныя ваякі з РФ не пачалі разбягацца хто куды і асабліва ў Беларусь. Мабілізацыя для Пуціна адна з апошніх магчымасцяў унікнуць сацыяльна-эканамічнага калапсу. У сувязі з адсутнасцю аператыўных поспехаў ва ўкраіне і настойлівымі ударамі Киева по инфраструктуре России. Не станет российской экономики, не на что будет воевать. Потому развалим Россию, развалим, тут вопросов нет, а Беларусь освободится, так сказать, технически за счет того, что не будет у Лукашенко, так сказать, подспорья, а Китай для него слишком далеко. Пытанне ў тым, куды мабілізаваных расейцаў збіраюцца адправіць. Адзін са сцэнароў – вайсковая аперацыя па краінах Балтыі і Польшы, дзе Пуціну край складана абысціся без Беларусі. Пасля чэмпіяната свету па футболе могуць здарыцца першыя правакацыі, якія крамлёўская прапаганда скарыстае для абгрунтавання мабілізацыі. Дадаўшы ў войска РФ навічкоў, тых могуць адправіць на новую вайну, куды так ці інакш можа быць уцягнутая Беларусь. Первое, для чего они это будут делать? Ну, для того, чтобы с точки зрения военного применения попытаться остановить какую-то логистическую цепочку. Почему Жешув, всегда мы об этом говорим, потому что это такой военный хаб, через который идет основной поток вооружений европейских, американских в украинскую армию. Второе, скорее всего, тут еще задача китайская стоит перед россиянами, посмотреть на алгоритм действий натовских стран. Сцэнары развіцця падзеяў у Беларусі ў такім разе могуць быць як менш крытычныя ў параўнанні з Украінай, так і страшнейшыя. Выказваюцца надзеі, што прама зараз Кітай бароніць Беларусь ад уцягвання ў пуцінскія авантуры. Але ў вядомых заходніх СМІ ўсё больш прыняцця рэчаіснасці пра стратэгічны хаўрус Бэйджынга і Масквы. А значыцца, дзеянні па дэстабілізацыі Еўропы узгодненыя. Пытанне хутчэй у тым, наколькі Кітай гатовы дзеля Беларусі, дзеля Лукашэнкі канфліктаваць з Масквой. Я думаю, што ў Маскве прынялі гэтую кітайскую пазіцыю да ведама, але ўсё ж такі апошняе слова за Пуцінам. Калі Пуцін наважыцца паўнавартасна атакаваць краіны НАТО ў Еўропе, гэта наблізіць Беларусь да варыянтаў катастрофы. З іншага боку, чарговыя памылкі Крамля, калі яны здарацца, могуць паскорыць дэстабілізацыю рэжыма ФСБ ў Расіі. Спадар Павел, вы згодныя ўвогуле з тым, што сітуацыя для Пуціна вось за год вельмі моцна пагоршылася? Абсалютна, і гэта відавочна, пра гэта кажуць нават уласныя Z-блогеры, і відавочна ёсць запыт сярод часткі эліт на тое, каб хутчэй завершыць вайну, незважаючы якія там будуць умовы, але каб Расія выглядала як пераможца. І ёсць тая верхушка на чале з Пуцінам і генераламі, якія гатовыя працягваць вайну любым коштам, нават і наша ім канец. Так, нават не звяртаюць увагу на тое, што адбываецца ў Расіі. Дык вось што можа быць, каб выйсці з гэтай сітуацыі, што яны могуць планаваць? Пасля фінальнай гульні чэмпіяната свету па футболе 19 ліпеня. Я кажу пра гэты чэмпіянат, таму што Пуцін часта пачынаў вайсковыя кампаніі ў пачатку алімпійскіх гульняў у Пекіне, там ці ў канцы, як пасля Алімпіяды ў Сочы, а чэмпіянат свету па футболе – это вот увага ўсёй планеты прыцягнутая. І вот такая ў яго завядзёнка. Яны могуць пачаць правакацыі супраць краін Балтыі і Польшы. Пра што паведамляе, гэта дапускаюць ЦРУ і іншыя заходнія выведкі, і дапускаюць, што ў гэтую гісторыю можа быць уцягнутая Беларусь. Потым у Расіі выбары ў Дзярждуму 18 верасня. Мяркуецца, што ўжо да таго часу насельніцтва будзе ўзбуджанае перад мабілізацыяй,
пры дапамозе тых правакацый. І яны распачнуць мілітарныя кампаніі па краінах Балтыі і Польшы. Ну а пры такіх аперацыях ну немагчыма, каб там не ўдзельнічала Беларусь, вот калі так стратэгічна мысліць. І тады ў Беларусі пачнецца вайна. Спадар Павел, як вы лічыце, пачнецца ці не? Па-першае, краіны НАТО і тое ж самае ЦРУ павінна ўлічваць такі сцэнар. Самы найгоршы сцэнар, малаверагодны, але найгоршы сцэнар і быць да гэтага падрыхтаваны. Так працуюць выведкі, так працуюць усе генеральныя штабы, асабліва пасля 2022 году, калі, як аказалася, ні НАТО, ні асобныя краіны Европы і нават ЗША да такой вайны доўгатэрміновай гатовыя не былі. І да, вось гэтага даруйце, калі ласка, малаверагоднага найгоршага сцэнара, які ажыццявіўся. Які ажыццявіўся, яго сапраўды ў 22 годзе, нягледзячы на тое, што ўсе папярэджвалі пра вайну, Еўропа да гэтага падрыхтаваная не была. Ці магчымы такі сцэнар, які вы апісваеце? Канешне, магчымы. Калі гаворка вядзецца пра выжыванне рэжыма Пуціна, а вайна для яго зараз рэалізуецца абсалютна па супрацьлегламу сцэнару ў тым кантэксце, што Украіна толькі за апошні тыдзень вынішчыла больш за 100 сухагрузаў і наліўных танкераў у Чорным і Азоўскім моры, па сутнасці заблакаваўшы Азов, заблакаваўшы Крым, вынішчае інфраструктуру нафтаперапрацоўчую на ўсёй тэрыторыі Расіі, па сутнасці няма той кропкі, да якой бы не дасягнула, ну, магчыма, Сахалін і Камчатка. Так. І далёкі ўсход. Гэта ўсё складаецца ў драматычна-сацыяльна-палітычны кантэкст для Пуціна, бо насельніцтва ўжо турбуецца, насельніцтва хвалюецца, чэргі за палівам, бойкі за палівам, напружанасць вырастае. Канешне, гэты глыбінны народ пачынае бунтавацца, а бунты глыбіннага народу гэта заўсёды для расійскіх эліт небяспечна і скончваецца крывавымі разборкамі. Ну, прыкладна, такі элемент мы мелі ў 2023 годзе, калі пачаўся бунт Прыгожына. Што ў гэтым кантэксце Беларусі? Калі гаворка вядзецца пра пашырэнне зоны вайны і перакідванне яе на Балтыю, то такі сцэнар верагодны, толькі ўзровень верагоднасці. На сённяшні момант ён малаверагодны, так? Але магчымасць такая ёсць. Малаверагодны таму, што пакуль мы не назіраем аб'ектыўнай канцэнтрацыі сіл на тэрыторыі Беларусі. Інфармацыі няма дакладна. Ну, я думаю, выведкі маюць. На тэрыторыі Беларусі, безумоўна, няма. І на тэрыторыі Беларусі, пра гэта ж казалася нават у восені, ну, на жаль, была такая гістэрыя, што ў Беларусі рыхтуецца напад на Украіну, але канцэнтрацыі сіл мы не назіралі. Таксама для рэалізацыі якой колечы аперацыі ў дачыненні да краін Балтыі, ну, неабходна задзейсніць, прынамсі, тэрыторыю Беларусі. І сканцэнтраваць, ну, і ці прабіць там самую такую слабую кропку, гэта Сулалскі перашэек, трэба сканцэнтраваць, прынамсі, там, ну, каля 30-50 тысяч расійскіх вайскоўцаў, каб была бліскавічная вайна такая, і каб Вільна можна было ўзяць за 3 дні. Так? Спадар Павел, але вы сказалі слова «пакуль». Пакуль. Я таксама не кажу, што пачнецца вайна поўнамаштабная 20 ліпеня. Я кажу, што рызыкі вельмі ўзрастуць пасля гэтага чэмпіяната, прыкладна да сярэдзіны восені, але ж это пакуль, то есть могуць і кантынгенты з'явіцца. Рызыкі будуць заўсёды, пакуль існуе Расія. Гэта трэба разумець. Неважна там, ці ёсць чэмпіянат. Тут логіка абсалютна адэкватная з вашага боку, што ўсе аперацыі, тая ж вайна ў Грузіі распачалася падчас Алімпіяды знову ў Кітаі, у Пекіне летняя. У першы ж дзень. Так, у 2008 годзе. Першая вайна ва ўкраіне 2014 год падчас алімпійскіх гульняў у Сочы. Ну і вось гэтая самая драматычная падзея 22 года распачаліся падчас знову зімніх алімпійскіх гульняў у Пекіне. Ну але знову, як мне падаецца, на сённяшні момант няма нават неабходнай унутранай мабілізацыі, якая б сведчыла ў Расіі, якая б сведчыла да падрыхтоўкі
нейкіх дадатковых аперацый у дачыненні да краін НАТО, а гэта не Украіна, тут ужо супраць цэлага блоку трэба будзе нейкім чынам весці вайсковыя дзеянні. Неабходна як мінімум 500 000 змабілізаваных і размешчаных па ўсёй лініі фронта, там 1000 кіламетраў ад Градзенскай вобласці да Балтыі, там Фінскага заліву. Не назіраецца такой канцэнтрацыі. Нават у 22-м годзе усе сачылі за тым, як расійскія войскі перамяшчаліся, але гэта было відавочна і па тэрыторыі Беларусі, і канцэнтрацыя сіл адбывалася на Донбасе. Так зараз нават гэтага, прынамсі ў медыяпрасторы мы не назіраем. Маскіруюцца, а яшчэ баяцца там паніку падымаць, можа быць, не ўсё паведамляюць. Спадар Уладзіслаў, у расейцаў ёсць відавочныя матывы паспрабаваць дэстабілізаваць Балтыю. Прымусіць, каб не забяспечвалі Украіну, не па зубах Украіна Расія аказалася. І другое, раскалоць цэласнасць блоку НАТО. Як вам падаецца, ці пойдуць расейцы на Балтыю, на Польшу зараз? Да, я толькі магу сваю асабістую думку выказаць як ваяр, як чалавек, які тут знаходзіцца. Як тут спадар сказаў, улічваючы, што адбываецца з МПЗ і з палівам, калі украінцы працягнуць так результатыўна біць яшчэ пару месяцаў, то расійцы, можа, на лошадях толькі смогуць дайти до этого Сувалскага коридора. Дызель у іх нібыта ёсць. Пакуль нібыта ёсць, так вайна ж в Украіне не заканчивается. Ім патрэбен ён кожны дзень там, а одно это статычная вайна, такая, якая зараз в Украіне ідзе, совсем іншае это актыўныя наступальныя дзеі. Тэхнічна я на данным моманце без налажвання гэтага закрыцця паліўнага пытання, без дадатковых падрыхтаваных людзей, я не дуже разумею, адкуль яны возьмуць просто ресурс, каб гэта зрабіць, калі ён увесь задзейнічаны там. Калі б яны, можа, мабілізацыю правялі, у іх былі дадатковыя сродкі і людзі. І патрэбна ж разумець, што мабілізацыя сама па сабе не стварае войска. Мабілізацыя – гэта толькі першы крок. З момента, як чалавек мабілізованы, до момента, як з гэтага мабілізованы створаны, напрыклад, бригада, это мінімум паўроку. Это мінімум. І то это все будут зеленые люди, не обстрелянные, мало что разумеючыя. Яны, расейцы, умудраюцца за тыдні кідаць сваіх мабілізаваных у мясныя штурмы. Яны іх дадаюць у уже існуючыя бригады, якія ўжо есть на фронте. Гэта одна рэч. Даўкамплектацыя не тое ж самае, што стварэнне новага атакуючага кулака і адпраўка яго. Конечно, калі б яны пэўным чынам там притормозили, заморозили конфликт в Украине, боездатные бригады знялі з таго накірунка, с усхода, даўкамплектавалі іх мобілізированными и отправили, гэта одно пытанне. А мы тут кажем про стварэнне асобнай группировки, якая будзе направлена на то, каб атакаваць нейкія страны Балтыкі. Но, як і правильно тут заметили, мажліва ўсё. І я не буду казаць, што гэта немажліва. І што они такого не зробяць. Просто гэта тэхнічна будзе цяжка. Мне цікава, дзе они знойдуць гэтыя 50 тысяч. Не 50 тысяч человек, справа не ў 50 тысячах человек. Справа ў том, каб 50 тысяч человек ператварыць у пэўную вайсковую структуру арганізацыйную. І укамплектаваць іх тэхнікай, дронамі, палівам. Потым іх патрэбна завесці на тэрыторыю Беларусі. Гэта немагчыма будзе зрабіць як-то тайна. Такая канцэнтрацыя будзе відавочна, як это нават і ў 22-м року было. На гэта патрэбна много ресурсов і час, і зараз, і ў бліжэйшыя пару месяцаў. Я не лічу, што там до конца года гэтага, я не лічу, што гэта магчыма. Ну, агулам у жыцці ўсё бывае. Спадар Уладзіслаў, я ведаю трошкі пра ваш баявы шлях, што вы не проста там нейкі штабны, а бывалі в сітуацыях, глядзелі смерці ў вочы. І ўвогуле вялікая ўдача, што вы сёння бераце ўдзел у перадачы карані праблемаў.
Таму што па ідэі вы ўжо не павінныя былі быць у жывых. Но вы многа што пабачылі, у тым ліку наступствы вайны. Як вы думаеце, калі, крый Божа, пачнецца, калі все-таки планы ёсць, это сёння для Пуціна вельмі важна. Што рэальна можа чакаць нашых людзей? То тое ж самае, што, на жаль, у украінцаў. Знішчаныя гарады, знішчаныя вёскі, загіблыя людзі. Вайна, она аднолькавая ў гэтым сэнсе. Калі мы кажам пра тое, што там, напрыклад, там Лукашенко аб'еднуецца і якім-то чынам там беларуская армія таксама в гэтым удзельнічае, то наступствы будуць такія, што Беларусь будзе страной агрэсарам, і таксама будуць бомбіць гэту страну нашу. Калі гэта не атрымаецца праз Лукашенка і расейцы проста акупуюць, таксама будзе акупованы, но і ў першым і ў другім выпадку гэта будзе полем боя. Ну, а калі гэта будзе поле боя, то нічога добрага нас не чакае. Тым больш, што такія гарады, як Брест і Гродна, трохі падобныя па колькасці жыхароў на той ж самы Марыуполь, знаходзяцца акурат на граніцы. Ну, паглядзіце, што з Марыуполем стала, пабачыце, што стане з Брэстам і з Гродным. Што я магу тут сказаць? Ну, вайна ёсць вайна. Это... Я бы марыў аб тым, щоб она не прыйшла на Беларусь. Спадар Павел, я не хачу накручваць, я не хачу маніпуляваць і жаху наганяць. Ну калі пачнецца, ну што, Беларусю папялішча пераўтворыцца? Як вы думаеце, от як тут людзям карэктна проста выказацца, а то мне пішуць каментары, ты гаворыш пра вайну, у цябе аж вочы блішчаць. Ну я бачу магчымасць гэтага, і так у мяне вочы блішчаць. Ну як карэктна папярэдзіць людзей? Ну, залежыць ад таго, у якім фармаце будзе вайна. Калі, напрыклад, тэрыторыя Беларусі зноў будзе выкарыстана для, скажем, правядзення аперацый ці вайсковых дзеянняў абмежаванага характара супраць Украіны, і знову тут з'явяцца расійскія сілы, і, напрыклад, будзе Расія спрабаваць перарэзаць лагістычныя шляхі з Польшчы ва Ўкраіну праз заходнюю частку Украіны, то бок гэта азначае уцягненне беларускіх нейкіх частак, ну, тых жа, напрыклад, сіл спецыяльных аперацый у нейкія вайсковыя дзеянні, прынамсі на захадзе Украіны, ў Берасцейскай вобласці, Берасцейска-Валынская вобласць, ну, якія адна супраць іншай знаходзяцца, мяжуюць, то тады Украіна, безумоўна, нанясе інтэнсіўны масіраваны удар ракетна-дронавы, гібрыдны, перш за ўсё па нафтавай інфраструктуры, па аб'ектах вайсковых. Не думаю, што Украіна будзе мэтанакіравана біць па гарадах, яна нават па гарадах агрэсара Расія непасрэднага не б'е, толькі па аб'ектах вайсковых, толькі ад часу да часу з прычыны там дзеянняў рэбаў дроны могуць удараць па грамадскіх будынках. Але думаю, што будзе хваля моцных удараў па аб'ектах палітычных, напрыклад, па тым жа Драздам, так, ці па адміністрацыі прэзідэнта, ўсё ж такі да Менску, гэта не да Масквы, 200 кіламетраў ад мяжы з Украінай, па Гомлю, і па вайсковых аб'ектах інфраструктуры вайсковай. Гэта адзін сцэнар вайны, такой абмежаванай. Калі мы кажам пра поўнамаштабную, пра што узгадваў спадар Уладзіслаў, што, напрыклад, калі ўсё ж такі канфлікт, вайна пашырыцца на краіны Балтыі, то бок на сябраў НАТО, адміністрацыя Абамы, хіба ў 16-м годзе яшчэ, яны НАТО і ЗША апрацоўвалі вучэнні, пры якіх у выпадку канфлікта з Расіяй удары у адказ будуць нанесены не па тэрыторыі Расіі, а па Беларусі, па гарадах Беларусі, як такі удар возмездзя, так, у адказ. Тады, канешне, тут... Папераджальна, так, прэвентыўна. Так, каб не разгарэлася знішчыць Беларусь, каб Масква баялася. Вось такая псіхалогія. Бо таксама ж Беларусь будзе ў гэтай атакі, у гэтых аперацыях удзельнічаць, будзе дана тэрыторыя, Расія будуць нейкія камбініраваныя дывізіі, групы змешаныя, у якіх будуць беларусы. Я думаю, гэтага выключаць нельга, але ізноў, ну, трэба перш за ўсё назіраць за падрыхтоўкай. Так, это таксама акрамя Расіі мабілізацыя павінна прайсці ў Беларусь. Гэта тады ўжо будзе вайна
ну, на выжыванне, па сутнасці татальная вайна, і для Беларусі гэта будзе катастрофа. Мы і так знаходзімся ва ўмовах цывілізацыйнай катастрофы, а тут ва ўсіх войнах глобальных, рэгіянальных Беларусь была прасторай, у якой вынішчалася дашчэнту амаль усё. Першая сусветная вайна, другая сусветная вайна, рэвалюцыя. Тут быў заўсёды прахадны двор, і, на жаль, гэта вынішчала вось гэты цывілізацыйны наш патэнцыял, магчымасці для развіцця, магчымасці для сталай незалежнасці, развіцця інфраструктуры эканомікі і палітыкі. Сябры, да мяне даходзіць інфармацыя з Беларусі, што нас уратуе Кітай. Што вот ужо ж Кітай казаў пра суверэнітэт там і так далей Беларусі, што это не проста так, вот уратуюць Лукашэнку ад Пуціна, Сі дапаможа, но людзі пры гэтым забываюць сказаць пра тое, што, магчыма, Кітай з'яўляецца лакаматывам этой восі зла, што яны ратуюць расійскую эканоміку, забяспечваюць Расею кампанентамі зброі, без Кітая расейцам нічога не змаглі. Да таго ж, праводзяцца рэгулярныя сумесныя вайсковыя навучанні, таемныя і не вельмі, вось як паведамляе Reuters, са спасылкай на еўрачыноўнікаў і выведкі ў 25 годзе ў Кітаі праходзілі вучэнні, якія тычыліся пытанняў радыяцыі, то бок што ядзерную вайну рыхтуюць, біялагічнай і хімічнай зброі, біялагічнай, каб не выйшла як з ковідам і вот то, што было ў горадзе Ухань. Далей, на мінулым тыдні нямецкае выданне Der Spiegel, ну таксама ж не таблоід, так, паведаміла, што РФ і Кітай, не наша, як рыхтуюцца да трэцяй сусветнай, вучацца глушыць старлінкі, рыхтуюцца збіваць там спадарожнікі ў космасе, да? Но выглядае, што яны тут не да міру рыхтуюцца, а да чагосьці іншага. А ў нечым іншым, у варыянтах сусветнай вайны, Беларусь апынаецца паміж молатам і кавадлам. Спадар Уладзіслаў, але калі б атрымалася, што Беларусь вот з расійскай арбіты трапляе пад кітайскае крыло. Это добра ці дрэнна, як вы думаеце? Китаю, на мой погляд, асабісты глобальна не дуже цікава, каб Беларусі ўсё вакол было тотальна знішчана. Лепей, каб воевалі, но толькі доўга, муторна, такі кантралёваны канфлікт. Гэта ім цікава. Яны ў сваім свеце жывуць, сваю там імперію будуюць, ім гэтыя шыракавочыя белыя людзі постолькі пасколькі. Ім патрэбна, каб ўсё ж такі можна было грузы перавозіць праз тэрыторыю і Беларусі, і Расіі. Пры гэтым, каб ад іх залежала ў пэўным сэнсе і Беларусі, і Расія, калі зараз залежыць. Кітай дужа далёка ад нас, каб мы тотальна былі пад яго крылом. Ўсё ж такі мы акружаны Еўросаюзам, Расіяй, Украіна. Гэта страны, якія будуць маць найбольшы ўплыў на нас. Закон таго, што у нас проста граніцы, яны побач. А Кітай далёка. Ці можна надзеяцца на Кітай, што ён будзе выратоўваць Беларусь? Ну, да пэўных крокаў, пакуль гэта будзе выгадна Кітаю, можа, будзе выратоўваць, тому што Кітай толькі Кітай інтарэсуе. А яшчэ, што мне аднойчы адзін гісторык сказаў, не трэба забываць, што это у нас, мы так гісторыю лічым, планы у нас палітычны на 5, на 10 гадоў уперад. А кітайцы яны так сталеццямі мераюць. Я бы не разлічваў на Кітай як на выратоўца, і таксама не разлічваў бы на то, што мы будзем цалкам ад іх залежыць. Кітайцы явна вот прыцягнутая ўвага да Беларусі. Лукашэнку цёпла сустракаюць. Што яны ў нас могуць учыніць? Абсалютна згодны з тым, што Кітай зацікаўлены ў тым, каб вайна вялася. Зараз Кітай і Сі Цзіньпін гэта як Сталін у свой час, які падсычаў вайну, пачатак другой сусветнай вайны і спадзяваўся на тое, што гітлераўская Нямецчына і Захад сябе вынішчыць, і тут ён на чырвоным трактары прыедзе і захопіць вызвольная савецкая армія ўсю Еўропу. Такі быў план. І, на маю думку, абсалютна ж такі план Сі Цзіньпіна, кітайскіх элітаў. І Кітай зацікаўлены ў тым, каб Расія і Захад павыбівалі адзін аднаго, вычарпаліся ў гэтай вайне. Кітай не зацікаўлены ў тым, каб быў хуткі мір, каб хтосьці з бакоў перамог. Бо калі ў вайне пераможа Расія, то Расія будзе выглядаць супердзяржавай, і тады фактычна будзе вельмі цяжка з ёй канкураваць.
Кітаю абсалютна не патрэбна, каб перамагла Украіна і такім чынам перамог захад, бо тады іх планы па пашырэнню, бо будзе тады зонай захад будзе ў стане ўстрымліваць Кітай у тым жа аспекце Тайваня, у тым жа аспекце глобальнага уплыву, параза і аслабленне захаду ў вайне, гэта азначае, што фактычна яны нічога не будуць у стане супрацьпаставіць, калі, напрыклад, Кітай захоча рэалізаваць анексію Тайваня. Што ў гэтым аспекце і якую ролю гуляе Беларусь? Перш за ўсё, дэкларатыўна-палітычную, бо дэкларуючы тое, што Кітай падтрымлівае суверэнітэт Беларусі, чаго не было ў гісторыі ніколі, публічна, ён паказвае сваю супермоц у плане глобальнага гульца, што зараз інтарэсы Беларусі і еўрапейскай дзяржавы гэта таксама ў нейкім аспекце гэта інтарэсы Кітая. Лукашенко разумее, што Беларусь можа быць уцягнута ў вайну, ён гэтага не хоча. Абаперціся на захад ён не можа, бо захад не дасць ніякіх гарантый і нічога з гэтым не зробіць. Можа зрабіць Кітай. У сэнсе нейкім чынам націснуць на Пуціна, што ў нашых інтарэсах Кітая, каб Беларусь не была ўцягнута. Гэта не азначае, што Кітай супраць вайны. Ён проста ў аспекце Беларусі можа рэалізоўваць сваю ўласную волю, якая будзе адбівацца на інтарэсах Расіі. Вось што робіць суперімперія ці супердзяржава, якая становіцца імперыяй. У гэтым аспекце Кітай праводзіць сваю лінію не для таго, каб абараніць Беларусь, а для таго, каб праявіць сваю глобальную волю. І ён гэтую волю праяўляе, выкарыстоўваючы для гэтага Беларусь. Спадар Уладзіслаў, ну бачце, які Лукашенко спрытны, пры дапамозе Кітая круціць камбінацыі, каб все-таки ў Беларусі не было вайны, седзячы ў трайным шпагаце. А як вы лічыце, вот так чыста па-жыццёваму, так? Калі Лукашенко, як от сенатар Линдсі Грэм, хто б мог падумаць, от на мінулым тыдні загінуў чалавек. От раз і нешта з ім становіцца. Сёння, ў сённяшняй няпростай сітуацыі. Гэта негатыўны ці пазітыўны момант, як вы лічыце? Я асабіста, і можа большасць з нас не ведаем дакладна, што тварыцца там у кабінетах у вышэйшых беларускіх, які там ёсць план на такі выпадак, і ёсць он увогуле гэты план, таму што не могуць же там людзі аб тым такім самым таксама не думаць. Па-другое, Лукашенко ж як бы ён такі атрицательны адбор рабіў усе гэтыя гады, завязвае все на сабе, каб ніякіх канкурэнтаў у яго не было вось у краіне. І як толькі паяўляліся нейкія пэўныя людзі, якія тэорыі маглі бы яго замяніць, ён сам іх адбрасываў у сторону, наколькі мне вядома. І там няма ніякіх людзей, якія могуць узяць лідарства пасля таго, як яго так от раптоўна не стане. Падкрэслю, гэта толькі моя думка асабістая. І тады можа так адбыцца, што прыедуць пэўныя расійскія людзі і запрапануюць там беларускім сілавікам і там правительству як бы свае послугі, сказаць, што мы тут дапаможам, і зараз паставім чалавека, вось знаёмы, на адну справу з вами робім. І каб не адбылося, што калі ён раптоўна зараз загіне, то расейцы як бы дуже хутка забяруць канчаткова ўсю ўладу. А як толькі гэта адбудзецца, ну тады пытанне уваходзіць у вайну, не уваходзіць, оно ўжо стаяць не будзе. Пакуль Лукашенко яшчэ так адмаўляецца, ну тому што гэта яго асабістае жыццё ад гэтага залежыць. Не потому што он добры чалавек і там не хоча вайны для сваёй краіны. Просто он прагматычная людина. С другой стороны, я не дуже люблю, і ніколі мне не падобалася вось гэта стаўленне людзей на пэўны п'едэстал. Вось адзін чалавек, адзін рэйх, адзін фюрер, вот это вось все. Ну, персоналістская дыктатура. Ну, персоналістская дыктатура так, но тым не менш гэта не азначае, што раптома знікне страна. Не магу дакладна адказаць на пытанне, што будзе, калі раптоўна яго не стане, то раптам все рухне, таму што так усё ад яго залежыць. Там можа быць і не рухне. Можа быць і не рухне, і нават паявіцца акно мажлівасці, і людзі зарганізуюцца
нарэшце прымуць той факт, што хацяць нейкай нармальнай структуры, нармальнай будучыні для сваёй краіны. Зараз спадар Уладзіслаў сказаў нават пэўныя камплементарныя рэчы, так? Можа быць, Лукашенко попросіць: добра, давайте перадавайце мне у мой музей шэврон полка Каліноўская, нармальныя ребята. І вы часам гаворыце пра Лукашенко, так? Ёсць такое меркаванне, што вось, яно, в прынцыпе, аб'ектыўнае, што вот Лукашенко кантралюе пэўныя рэчы ў Беларусі, іншых суб'ектаў няма, і з ім трэба з гэтай прычыны весці справы, спрабаваць адцягваць і гэтак далей. Ну, патлумачце мне, калі ласка. У Беларусі працягваецца знішчэнне краіны і дэбеларусізацыя. Бренды адзення просто вот грохнули, так іх не стала недавно. Тэатры нацыянальныя знішчаюцца, нейкіх маскалёў прысылаюць імі кіраваць. За беларускую мову ты можаш просто загрымець у вязніцу. Натуральны этнацыд. Адзін дырэктар архітэктурнага бюро пісаў пасты па-беларуску, да, ён ужо ў вязніцы, яго дагала просто распранаюць. Далей, дзейнасць вот лукашэнкаўцаў прывяла да таго, што коэфіцыент нараджальнасці ў Беларусі з 2017 года упаў з 1,5 до 1. Это, разумееце, это катастрофа. В Беларусі не нараджаюць дзяцей нават ва ўкраіне, якую б'юць балістыкай, дзе расейцы праводзяць генацыд, адкуль колькі 7 мільёнаў людзей выехала, здаецца. Нават там вот такі самы вот коэфіцыент нараджальнасці падчас вайны. Калі сітуацыя будзе вот працягвацца як сёння яшчэ нейкі працяглы час, нас просто не стане. От на халеру ён гэта робіць. Тут парадаксальная сітуацыя, так, з аднаго боку абсалютна добра ўсё распісаў спадар Уладзіслаў адносна таго, што на сённяшні момант аб'ектыўная рэчаіснасць такая, што пры ўплывах Расіі такіх моцных, пры адсутнасці іншых суб'ектаў і іншых сілаў, якія маглі б паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі, смерць Лукашенка альбо умоўна ягоная там хвароба, забойства, калі гэта будзе ў інтарэсах Расіі, прывядуць безумоўна да поўнай акупацыі краіны. Тым больш, што сістэма бяспекі, вайсковая, стратэгічныя аспекты, яны інтэграваныя ў расійскія сістэмы бяспекі, і ёсць калегія штабоў, і ёсць рэгіянальная група войск, тут няма ніякіх сумнеў. І вось мы часам кажам, што ў Европы павінна быць стратэгія, што вось яна падтрымлівае той же там Ціханаўскую. Калі Расія можа прыехаць туды на танках у Беларусі, вось мне цікава, ці можа Европа прывезці Ціханаўскую на танках у выпадку смерці Лукашенка? Не можа і не будзе гэтага рабіць. У гэтым праблема вагі, у гэтым праблема парытэтаў. Европа можа як заўгодна дэклараваць пра дэмакратыю Беларусі, пра там забеспячэнне і будучыню краіны, але змагацца за яе не будзе. Расія ўвесь час кажа, што гэта іх тэрыторыя, што гэта іх прастора, гэта частка расійскага свету і будзе за яе змагацца. Вось якая розніца ў падыходзе да Беларусі. Таму на сённяшні момант у гэтай сітуацыі так атрымоўваецца, што Лукашенко, выкарыстоўваючы суверэнітэт для забеспячэння сваёй улады, нейкім чынам яшчэ яго зберагае. Калі мы кажам пра ўнутраны суверэнітэт, то, на жаль, мы маем дачыненне з унутранай каланізацыяй Беларусі, дэбеларусізацыі і моцнай русіфікацыі. Гэта расійскі свет, гэта рускія дамы, гэта Россатруднічества, гэта расійскія СМІ, гэта расійская мова татальная ва ўсіх універсітэтах, па сутнасці так культурнае вынішчэнне Беларусі як такой і паступовая русіфікацыя. Для чаго? Беларусы збольшага супраць вайны. У любым фармаце. Гэта ўсё робіцца для таго, каб стварыць умовы для магчыма ў будучым мабілізацыі, магчыма ў будучым да болей сціслай інтэграцыі. Вось сёння з'явілася інфармацыя, што будзе зараз агульная сістэма каардынацыі бюджэтаў краіны, саюзнай дзяржавы, то бок і такім чынам і беларускага бюджэта, то бок паступова інтэгруецца фінансавая сістэма ў расійскую. Гэта азначае, я не выключаю, самы горшы варыянт, вось мы тут пра розныя такія сцэнары, это той,
калі адбудзецца інтэграцыя ўсіх сілавых структур у адзіны комплексны элемент, як гэта было ў Савецкім Саюзе, тады не патрэбна, незалежна ад таго, хоча чагосьці Лукашенко, не хоча, будзе адзінае войска, будзе адзіны фюрер, только ўжо не Лукашенко. Часам кажуць пра тое, што гэта Пуцін рыхтуе сабе аэрадром пасля 2030 года, скончваецца ягоны тэрмін зараз. Ну, ось праз некалькі год, так, і раней казалі пра тое, што ягонай наступнай пасадай можа быць саюзная дзяржава. Каб яна была, трэба, каб гэтая саюзная дзяржава была маналітным геапалітычным суб'ектам. Тады для Беларусі гэта, безумоўна, цывілізацыйны крах. І самае галоўнае зараз гэтага не дапусціць. А каб гэтага не дапусціць, трэба з аднаго боку нейкім чынам гуляць з Лукашенко. А другі момант, ну, Европа павінна неяк праявіць сваю стратэгічную волю. Акрамя пакуль што дэкларатыўна Кітая, Европа ніякай дэкларатыўнай волі палітычнай не праявіла ў дачыненні да Беларусі. Хутка паляцяць дроны з балістычнымі ракетамі, прыйдзецца нешта праяўляць. Ну, гэта тады проста таксама частка па знішчэнню Беларусі. Гэта ўжо катастрофа, тут пытанне ўжо не будзе стаяць выжыванне краіны. Спадар Уладзіслаў, не напускаючы дыму, так, я хочу спытацца ў вас пра рэалістычны сцэнарый ў Беларусі да канца года, проста па-чалавечы, як вам падаецца? Я лічу, што до конца года Лукашенко будзе працягваць петляць тое, што он зараз робіць, і тое, што яго атрымоўваецца лепей за ўсё. І это сидзець там на двух стульях. У яго выпадку он і на 10, умееце. Тут уж талент ёсць талент. І будзе петляць, з адной стороны, дапамагаць Расіі, працягваць палівам, дапамагаць там пэўнымі рэчамі. З іншай стороны, падкрэсліваць, там, мець пэўныя стасункі з Западам, налагоджваць іх, з украінскім бокам таксама. Мы это уже наблюдаем апошнія месяцы. Ну і пры гэтым, пры ўсім гатовіцца для самого горшага сцэнарыю мобілізацыі, астатні. А што будзе далей, паглядзім. Я толькі адно скажу, калі у меня яшчэ ёсць хвіліна, так, для слухачэй. Не надзейцеся на тое, што судьба вашай краіны вырашыцца пэўнымі людзьмі без вас. Мы ўсе частка гэтага. І калі вы не будзеце актарамі, то іншыя стануць, і потом вы будете маяцца іх хадзіць, змаўляць, што шыла на мыла змянілі, што няма ў нас у краіне парядку. Берыце ўсё ў свае рукі. Не будьце хата з краінкамі. Я ведаю, аб чым кажу, я сам такі. Спадар Павел. Я лічу, што напрыканцы лета, пачатку восені можа адбыцца абвастрэнне. Расія, беручы пад увагу вынішчэнне лагістыкі, ўжо не ў стане весці вайну на вычарпанне ўкраіны. Нема дастатковых рэсурсаў менавіта для таго, каб утрымліваць у пакоры і задавальненне насельніцтва, каб яно не бунтавалася, і працягваць вайну, выцягваць рэсурсы. Удар Украіны, ён вельмі моцна падкасіў здольнасці для вядзення доўгатэрміновай вайны там на некалькі год. То бок Расія на сённяшні момант шукае механізмаў для хуткага завяршэння вайны ў сваю пользу. І таму я думаю, што якраз да зімы, да замарожвання там фронта можа адбыцца абвастрэнне і у тым ліку з выкарыстаннем іншых інструментаў, напрыклад, не выключаю нейкага знову ядзернага шантажа і, магчыма, нават выкарыстання тактычнай ядзернай зброі, калі сітуацыя не будзе вырашацца на карысць Расіі. Не выключаю таксама правакацыі, не поўнамаштабных нейкіх дзеянняў супраць краін НАТО, а павелічэнню колькасці правакацый і турбуленцыі яна адбываецца. Мы на працягу гэтага году таксама гэты працэс назіралі. Усё дзеля таго, каб стварыць прымальныя для Расіі умовы для заключэння міра. І думаю, што да 27 году агульна рэгіянальная сітуацыя можа змяніцца. Альбо мы ўвойдзем у фазу заключэння і мірных перамоваў, ну, альбо будзем назіраць унутраныя хаатычныя змены і даволі сур'ёзныя крызісы ў самой Расіі. Шаноўныя гледачы,
Сцэнары могуць быць самыя непрадказальныя, а справа ідзе да развязкі. Памятаеце гісторыю з рэтрансляторамі, так? І неяк Лукашенко нічога тут у адказ не прадпрымаў. Украінцы пабачылі, што такім чынам можна дзейнічаць, што ніякога адказу, ну проста Беларусь на яго не здольная. І калі будзе ізаляваны Крым, і калі б удалося потым ізаляваць ад Крамля Беларусь, это просто магло б стаць канцом для Расійскай Федэрацыі. Да такіх гісторый можа далучыцца і Дональд Трамп, пакрыўджаны, што з Лукашэнкам не ўдалося заключыць вялікую здзелку, а Лукашенко паляцеў у Кітай і здаў усё з патрахамі. Сцэнары могуць быць самыя розныя. Што думаеце вы, шаноўныя госці? Дзякую вам за ўдзел у этой праграме. Дякую. Чакаем вашых каментароў і да сустрэчы.